Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі», Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння мае госці, гэта мінскі гурт «Фіштанг». Прывітанне. Здравствуйте. Гэта Женя, Дима, Наста і Ваня. Вось я ўсіх запомніла, як у вас увогуле справы? Ну, неплохо. Нормально, промокли крыху. Крыху прамоклі. Ну так, сёння надвор'е зусім не шапоча, але як вы вось знаходзіцеся на самаізаляцыі, як зараз большасць музыкаў, як гэты каранавірус уплывае на вас? Ну, как? Дома сидим, да, все. Я студэнт, я вучуся, у нас няма такога. Ну, там, типа, нейкае дыстанцыйнае навучанне было. Зараз але сесія? там, так, сесія. Вось, даводзіцца. Вы ходзіце ў масках, там усе справы? Ну, так. Ясна, добра. Пра ваш гурт мала інфармацыі. Мне спадабаўся вельмі ваш сінгл, які вы выпусцілі на пачатку гэтага, мінулага года, здаецца. Гэтага, это пра Кані Веста. Вось, і давайте распавядзіце, як вы сабраліся, што вы граеце і вось чаго хочаце дасягнуць. Ну, вообще собрались, наверное. Собрались, получается, мы начали с Димой играть. Ну, у меня какие-то были наработки условно. Играли полгодика, наверное, только с ним вдвоем. Ну и потихоньку искали гитариста, нашли Ваню. Ну, а потом уже и Настя подтянулись. Ну и по итогу вот мы, наверное, уже вот таким вот полным составом играем сколько? Больше год. Год или полгода. Я уже теряюсь как-то. Як вы абралі стыль? Чаму менавіта такую музыку вы граеце? Вось тут у нас у рэдакцыі ўсім спадабалася вельмі падчас. Ну это приятно слышать. Почему выбрали такое? Ну, не знаю. Ну, мне кажется, ни один из музыкантов типа не выбирает, поиграю-ка я фолк или поиграю там я это. Ну, просто что-то играется, и ну, каждый что-то добавляет всего, и вот, ну, как результат, вот, ну, получаем вот это. Ну, гэта постпанк, так? Вы ў гэтым нейкім ключы. Я пачытала, здаецца, на 34 мах, што вось постпанк гурт. О! Про нас, значит, 3-4 мага написали. Там, походу. Не, гэта было менавіта на конт гэтага сінглу вашага. Ничего себе, про нас писали, оказывается. Ну, можна пагугліць. Ну, это не постпанк, не... Да, это такой психоделик, наверное. Арабский, страшный, психоделичный рок. Адкуль арабскі ў такім выпадку? Без понятия. Ну, там, каля нашай студыі шаурма ёсць, вось яна там ёсць пакістанская, там, арабская, яшчэ нейкая. Ясна, чаму вы вырашылі, што у вас мусіць быць менавіта жаночы вакал? Ну, так просто сложилось. Они не решали. Я увидела объявление в социальной сети ВКонтакте и отозвалась. И успешно прошла прослушивание, поскольку, вероятно, я была единственной, кто кликнулся на этот странный жанр. Нифига. Арабский постпанк. Перед тобой еще одна девка приходила. Да? Что? Кто? Ну, помнишь, приходила там на 2 репетиции, пришла нейкая, и все. Все-таки была конкуренция. Постояла, послухала, и все. Мне ж падаецца, што Наста піша песні у вас, не? Сюрприз. Кстати, во многом благодаря нашей встрече с ребятами я начала писать какие-то пробные тексты, потому что, ну, это как появилась мотивация. Никто у нас не писал тексты. Вы играли инструментальную музыку? Да, они играли инструментальную музыку, появился вокал, и нужны были тексты. Я пришла, у меня было четверостишье на английском языке, которое мне написала подруга, учитель иностранных языков. Вот. И я это четверостишье просто 2 часа пела под всю их программу. Ну и так, наверное, в течение полугода, возможно, было. Зараз пра што вашыя песні? Гэта ўвогуле першапачаткова быў адзін і той жа тэкст, які спачатку быў на ангельскай, потым я яго пераклаў на беларускую, і яно неяк так атрымалася, што пераклаў крыху па-іншаму, ці атрымалася не так, як
было задумано. Вось. І про апошні суд. О, як серйозна. Слухайте, ну ви як ви лічыце? Вы зараз у пошуку, ці вы ўжо так вось намацалі свой стыль і вось у гэтым такім кірунку будзеце ісці далей? Да, вообще сложно сказать. Мне кажется, ну вот мы, получается, отыграли, ну вот, наверное, вот эти год-полтора, сколько мы собирали материала. Ну и вот сейчас, наверное, будем садиться, как-то активно собираться, что-то новое писать. И, ну, не факт, что это будет такое же. Так, стылёва. Мяне, напрыклад, вельмі ў нейкую страшную, цяжкую фігню цяне. Типа там дум нейкі, але мне я з гэтым буду нешта рабіць, напэўна. Вось. Ну, карацей, так, ніхто не ведае, куды. Ну да, ідзе в далей. поиске. Мы в поиске. А мне кажется, что мы только неделю назад собрались всегда. Увогуле, як бы ёсць у вас нейкія такія планы на тое, што вось, напрыклад, праз 5 гадоў мы там будзем збіраць прайм-хол, як мінімум, ці ўсё ж зараз музыка пакуль для вас гэта як такое хобі, як баўленне часу? Ну, я думаю, у нас в планах, ну, через лет 5 выпустить альбом. А там, ну, дальше посмотрим. Такое. Не, ну у нас, напэўна, ёсць нейкія там рэсурсы на тое, каб кудысьці гэта ўсё рухаць. Рэсурсы і жаданні, я думаю. І жаданне, так, конечно. Мне падаецца, ва ўсіх яно ёсць. Акрамя, напэўна, тых, ну, ведаеце, такія музыкі ёсць за 40 у гаражы з пацанамі там піва папіць і кароль і шут пайграць. Вось. Ну, а ў астатніх, напэўна, заўсёды ёсць нейкае жаданне І надежда. Слухайте, ну вы ўжо паціху уліваецеся ў такую музычную тусоўку, там, напрыклад, мінскую. Вы ўжо паціху там спрабуеце там патрапіць, не ведаю, на Белсат Music Live. Ну, у нас были попытки, но, как я понимаю, в какой-то момент на нас забили, я не знаю. Ну, каким-то нами очень интересовались, когда было Басовище в прошлом году, но, видимо, мы не очень удачно выступили, и после этого как-то на нас, не знаю, или, ну, вообще перестали нами интересоваться. Просто увогуле, як бы, атрымалася так, што яго больш няма, але, ну, все хочуць, каб музычныя гурты былі больш самі мабільнымі і больш такімі... Нет, дело не в этом, ну, просто, я забыл, как этого человека зовут, который организовывает это. Просто, ну, на тот момент, когда было Басовище, мы скидывали какие-то релизы, он делился с ними, ну, все писал классно, круто, молодцы, ребята, давайте так держать. А вот после Басовища мы выпустили там энное количество тоже релизов, скинули, ну, попросили там, скинуть хотя бы там в паблике, ну, на что вообще никакой реакции, а после этого, ну, как бы... Вы концерты даете? Ну, время от времени, да. Вот в последний раз стрим... Ну, до коронавируса. До коронавируса мы в Бресте играли, да? Так. Я бачила у корове так. Ага. Да, классный концерт был. Там 3 чалавекі. Адзін з аднаго боку, адзін з другога і афіцыянтка. Ну, ўсё адно, у музыкаў мусіць быць розны досвед. Што мы зараз паслухаем? Dark Surf. Калі ласка.
Of the big screen that I have to because I've seen the mirror of the big screen. Check your right clean. I'll be there for you, dream dance often becomes obscene. I'll be there for you, dream take a copyright. I'll be waiting for a good dream, but dance often becomes obscene. I'll be there for you, dream take a copyright. Because
Мы зустрінемося у морі, танець нас позбавить от спокою. Ми зустрінемося у морі, час розпочинається больше. За нами не возникнет, час стремится назавжди. Днем спокою кину виклик, для мне могу идти. Мы зустрінемося у морі, танець нас позбавить от спокою. Ми зустрінемося у морі, час розпочинається больше. Мы зустрінемося у морі, танець нас позбавить от спокою. Ми зустрінемося у морі, час розпочинається больше.
Гэта трек «Дарсёрф» ад гурта «Фіш-танк», музычная рубрика «Такога вы не чулі». І, уласна, нашыя сённяшнія госці, слухайце, дзякуй, што вы да нас сёння завіталі. Вам спасибо. Я спадзяюся, што сёння шмат людзей ацэняць і зацэніць вашу музыку, і да вас можна прыйсці на старонку ВКонтакце, я так разумею, так? Да. І там больш сур'ёзна ўсё адслухаць, больш уважліва, падпісацца. Так што слухайце «Фіш-танк», слухайце Еўрарадыё, слухайце «Такога вы не чулі» і беларускую музыку. Заставайцеся з намі.